Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 27. Вуліца Чырвонаармейская, вуліца Барвяная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Музычная школа. Прыпынак. Музычная школа. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цеплацэнтраль. Прыпынак. Цеплацэнтраль. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Шаўчэнкі. Прыпынак. Шаўчэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сталовіцкая. Прыпынак. Сталовіцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чыгуначны вакзал. Цэнтральная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Чыгуначны вакзал. Цэнтральная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сельхазтэхніка. Прыпынак. Сельхазтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Метэастанцыя. Прыпынак. Метэастанцыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. ДБУ 22. Прыпынак. ДБУ 22. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Магазин. Ома. Прыпынак. Магазин. Ома. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зорнае. 1. Прыпынак. Зорнае. 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зорнае. 2. Прыпынак. Зорнае. 2. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Новая мышь. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак. Новая мышь. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зорнае. 2. Прыпынак. Зорнае. 2. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зорнае. Прыпынак. Зорнае. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Смарагдавая. Прыпынак. Смарагдавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бараўцы. Прыпынак. Бараўцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. ДУ. 24. Прыпынак. ДУ. 24. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Прыазёрная. Прыпынак.
Приозерная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – шасейная. Прыпынак – шасейная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – вуліца Барвяная, канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – вуліца Барвяная, канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.